Яе чароўная прыгажосць славілася на ўсё вялікае княства літоўскае. Яна была дачкой аднаго з найбагацейшых магнатаў нашага гаспадарства. Аднак яе жыццё – гэта шлях з няславы і пакут, а таксама гісторыя кахання, якая да нашага часу ахутана тайнамі і легендамі. А пачынаецца ўсё з сустрэчы на балі ў Вільні, у велікакняскім палацы. Яна – дачка вялікага гетмана Юрыя Радзівіла, Барбара, ужо ўдава. Ён – кароль польскі і вялікі князь літоўскі Жыгімонт Аўгуст. Малады манарх мае рэпутацыю вялікага прыхільніка жаночай прыгажосці. Таму не дзіва, што ён звяртае ўвагу на Барбару. Яна ж у сваю чаргу адразу прымае ягоныя заляцанні. Ужо тады сярод арыстакратаў кароны і княства разыходзіліся плёткі пра вельмі вольныя паводзіны маладой прыгажуні. Але Жыгімонт і сам быў не святы, таму не звяртае на іх увагі. За першай сустрэчай цягнецца наступная, і пакрысе становіцца зразумела – гэта не часовае захапленне, а сапраўднае пачуццё. Калі прыгажуні Барбары споўнілася 17 гадоў, бацькі выдалі яе замуж за наваградскага воеводу Станіслава Гаштольда, нашмат старэйшага, дарэчы, за яе. Шлюб гэты не быў шчаслівым. Воевода Станіслав хутка памёр, і маладая ўдава адна засталася ў Геранёнскім замку. Калі скончылася жалоба, яна пачала прыязджаць у Вільню, і там, на адным з баляў, яна сустрэлася з Жыгімонтам Аўгустам, і ўжо тады ён глядзеў на яе закаханымі вачыма, як адзначалі сучаснікі. А праз нейкі час ён на дзенёк заехаў у Геранёнскі замак і прагасцяваў там некалькі тыдняў. Афіцыйная версія сцвярджала, што там манарх хаваўся ад чумы, якая тады прыйшла ў Вільню, забрала сотні жыццяў, але прыдворныя ўжо разумелі, што пачынаецца вялікі і бурны раман неабыякавага да жаночай прыгажосці Жыгімонта Аўгуста. З-за свайго высокага дзяржаўнага становішча і таго, што кароль быў жанаты, спатканні праходзяць патаемна. А неўзабаве памірае жонка Жыгімонта Аўгуста. Злыя языкі не замінуліся разнесці, нібыта яна была атручаная з намовы Барбары. Цяпер закаханыя яшчэ больш часу праводзяць разам. Жыгімонт нават загадвае пабудаваць галерэю ад свайго віленскага палаца да дома Радзівілаў, куды пераехала жыць Барбара. Найбольш мяне ўразіла выява Барбары Радзівіл, якая захоўваецца ў Алеўскім замку недалёка ад Львова. Гэта скульптурны партрэт з белага мармуру з пазалотай. І калі глядзіш на яго, то тады пачынаеш сапраўды разумець Жыгімонта Аўгуста. Партрэт, дарэчы, прыжыццёвы. Такая прыгажосць, безумоўна, можа прымусіць манарха адысці ад правілаў і канонаў, якія дыктуюцца ягоным становішчам. Жыгімонт разумее, што не можа пабрацца шлюбам з Барбарай, бо калі ты кароль і вялікі князь, а тым болей адзіны нашчадак дынастыі Ягелонаў, справу твайго сэрца вырашае дзяржаўны інтарэс, а імя абранніцы мусіць ухваліць паны рада. Таму спатканні закаханых працягваюцца ў потайкі.
незвычайная прыгожая гісторыя каралеўскага кахання, незвычайная таму, што ў гэтым выпадку каханне ўзяло верх над усімі палітычнымі разлікамі, калькуляцыямі. Як вядома, жаніцьба караля – это не яго асабістая справа. Это працяг дзяржаўнай палітыкі. Ён не выбірае сабе жонку. Практычна ніколі не выбірае сабе жонку. Як, вспомнім, было ў выпадку жаніцьбы Ягайлы з Ядвігай. Ядвіга кахала аўстрыйскага прынца, той Габсбург кахаў Ядвігу, а польская магнатэрыя выправіла Габсбурга з Кракава, который патаемна прыехаў, каб спаткацца з Ядвігай, і змусіла аддаць руку Ягайле. Вось такі сумны прыклад каралеўскага няшчаснага кахання, а тут наадварот. Жыгімонт пакахаў, патаемна ажаніўся, гатовы быў дзеля каханай жанчыны выракчыся кароны. Слава Жыгімонту. Это вот такі рэдкі выпадак. Супраць гэтых сустрэчаў выступаюць браты-барбары, бо пазашлюбная сувязь можа яшчэ болей зняславіць імя сястры. Але Жыгімонт адчувае, што ўжо не можа жыць без маладой магнаткі. І аднойчы застаны братамі-барбары ў яе падчас таемнага візіту вырашаецца на смелы крок. У пачатку ліпеня 1547 года Жыгімонт Аўгуст і Барбара Радзівіл былі таемна абвенчаныя. Даведаўшыся пра гэта, маці Жыгімонта, каралева Бона Сфорца, прыходзіць у шаленства. Супраць шлюбу выступае і бацька Жыгімонт стары. Па краіне разыходзяцца брудныя плёткі, у якіх Барбара называецца вялікай распусніцай Літвы. Але нягледзячы на ўсё гэта, малады кароль не збіраецца выракацца каханай. Барбара Радзівіл не была такой распуснай жанчынай, якое малявалі палітычныя праціўнікі Радзівіла. Это зразумела. Многія зайздросцілі таму, што Радзівіла, акрамя багацця, знатнасці, яшчэ дасягнулі каралеўскай годнасці. Трэба было ачарніць. Барбара Радзівіл была прыгажуняй. І эталон гэтай прыгажосці, якой яна прадстаўляла, ён не мае часу. Мода мяняецца, все мы ведаем. Бываюць часы жанчыны спартовыя ў модзе, або жанчыны ў целе ў модзе, а бываюць жанчыны прыгожыя, якія прыгожыя заўсёды, ва ўсе часы. Яны ўспрымаюцца як ідэал прыгажосці. Вось Барбара Радзівіл якраз такой успрымаецца. У 1548 годзе памірае Жыгімонт стары, і ягоны сын становіцца паўнапраўным манархам. Цяпер ён можа афіцыйна прадставіць сваю жонку панам радзе. Адбываецца гэта ў тым жа Віленскім палацы, дзе яны калісьці ўпершыню пабачылі адзін аднаго. У вялікім княстве магнаты моўчкі прызнаюць новую каралеву і вялікую княгіню, але шляхта кароны лічыць сябе смяротна абражанай. Даходзіць нават да пагрозаў утапіць Барбару ў Вісле, калі яна асмеліцца прыехаць у Польшчу. Нянавісць да нявесткі распальвае і Бона Сфорца. Аднак яна ўсё ж такі прыязджае, і пачынаецца доўгая барацьба за каханне. На соймах кароль даводзіць магнатам Польшчы, што ніколі не адмовіцца ад жонкі, і дзеля яе гатовы нават ахвяраваць каронаю. І польская шляхта здаецца. У траўні 1550 года Барбара афіцыйна прызнаецца жонкай Жыгімонта Аўгуста, а 9 снежня адбываецца яе урачыстая каранацыя. Аднак шчасце закаханых працягваецца нядоўга. Неўзабаве цяжкая хвароба падкошвае Барбару. Паўгады яна змагаецца за жыццё, апошнія ж месяцы праходзяць у жудаснай агоніі.
Увесь гэты час Жагімонт не адыходзіць ад ложка каханай. 8 траўня 1551 года Барбары Радзівіл не стала. Имела яна тады толькі 30 гадоў. Тагачасныя гісторыкі адразу абвінавацілі ў атручэнні непажаданай нявесткі маці Жагімонта, Бону Сфорца. Па іншых меркаваннях, Барбара магла так хутка згаснуць ад вострай формы раку. Як бы там ні было, пасля смерці жонкі нянавісць Жагімонта да маці становіцца адкрытай. Ён нават не абвесціць жалобу, даведаўшыся пра яе смерць, і не прыедзе на пахаванне. Існуе паданне, што кароль прывёз у Нясвіж чараўніка, каб той выклікаў дух Барбары. Убачыўшы ў люстэрку яе цень, Жагімонт з крыкам кінуўся да яго, і прывід знік. Але з таго часу дух Барбары Радзівіл, чорнай панны, блукае па Нясвіжскім замку, чакаючы свайго каханага. Каханне Барбары Радзівіл і Жагімонта і баченькі — гэта хіба адна з самых прыгожых легендаў Вялікага княства Літоўскага. Яна паказвае, што каралі таксама людзі, яны таксама хочуць быць шчаслівымі, яны таксама могуць быць і шчаслівымі, могуць быць няшчаснымі, як і мы.